Вітанкі, спадары, спадарні і панкі. Мне вельмі спадабалася, як нехта у нас у чаце вітаецца з грамадствам. Так, дзякуй вялікі, я цяпер хожу і ўсіх дастаю гэтымі вітанкамі вашымі. У мяне падняўся настрой. Мяне завуць Маша Вайтовіч, мы на Еўрарадыё. Сёння у нас гутарка пра тое, як у грамадстве фармуюцца і замацоўваюцца гендерныя ролі ад скандалаў з пікап-трэнінгамі да штодзённых дробязяў у побыце і грамадскай дыскусіі пра знікненне людзей. У эфіры з намі і ў нашай студыі фем-актывістка і гендерная экспертка Наста Базар. Вітаю, Наста. Вітаю. Сёння мы паглядзім, як гісторыя з Алексам Леслі, словы Лукашэнкі пра жанчын і знікненне Анжалікі Мельнікавай і Анатолія Котава паказваюць, што аб'ектывізацыя і няроўнасць у Беларусі працуюць на розных узроўнях. Я заклікаю вас быць актыўнымі, пакідаць каментары і пытанні пад нашым стрымам. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся таксама на наш YouTube-канал, канал Еўрарадыё і YouTube-канал Навокал, дзе ёсць дакументальныя стужкі. Будзе цікава. Так, пачнем, напэўна, з Алекса Леслі. Наста, хто гэта такі? Давай нагадаем усім, мы чаму яго курсы ў Варшаве выклікалі заяву ў пракуратуры. Ну, гэта трэнер, ён называе сябе коучам, нават няёмка неяк, я таксама коучынгам займаюся, аказваецца, ён такі розны бывае. Гэта трэнер, мужчына, які дапамагае іншым мужчынам, як ён кажа, знаёміцца з жанчынамі. Спакушаць жанчын. Спакушаць. Слухай, я чытала розныя каментары, у тым ліку ад жанчын, якія на яго баку, якія пішуць пра тое, што ён дапамагае маладым мужчынам там быць больш упэўненым. Можа быць, нешта такое добрае у яго і ёсць. Я ў яго, конечно, не была на трэнінгу, але я зайшла ў яго інстаграм, і найчасцейшае слово, якое там ёсць, гэта слово сленгавае займацца сексам. Колькі разоў, значыць, дзе ён за сёння пазаймаўся сексам і гэтак далей. І ўсе гэтыя вось яго трэнінгі, яны значыць, дапаўняюцца хатнім заданням, каб мужчыны падыходзілі проста да жанчын, хапалі іх за азадак, за грудзі і гэтак далей, і здымалі гэта на камеру, і это вось такое хатняе заданне. Я пабачыла, даведалася ўвогуле, што такі існуе, да яшчэ, што ён беларус. Мне здаецца, пару месяцаў назад такое пачалося па Расіі, дзяўчаты пачалі запісваць, але не запісвалі на відэа хлопцаў. Просто яны запісвалі ўжо постфактум, што вось такая самая сітуацыя здарылася. Але я так зразумела, што ён правёў нядаўна ў Польшчы, бо ён жыве ў Варшаве, ён беларус. Ён правёў у Варшаве, ну, ці гэта онлайн, ці як гэта трэнінгі, не ведаю. І не так даўно выйшлі зноў відосікі, і адна з дзяўчын, якая патрапіла на такое відэа, яна вось напісала заяву. Шчыра кажучы, я не надта цікаўлюся такімі мужчынамі, але з таго, што я пачула, што ў Расіі зараз затрымалі яшчэ аднаго такога мізагіна, я нават не памятаю яго прозвішча, прынцыпова не хачу, каб не ствараць яму яшчэ больш, так сказаць, аўдыторыі. Але па легендзе ён ехаў у багажніку машыны Алекса Леслі з Расіі ў Беларусь. То бок у мяне пытанне ўсё-такі, дзе гэты Алекс Леслі зараз знаходзіцца. Вось. І чым гэта ўсё скончыцца, таму што, наколькі мне вядома, у Расіі на яго таксама ўжо ёсць нейкая справа заведзеная. Таму чым гэта скончыцца, паглядзім, але тое, што гэта існуе, што гэта вельмі папулярна, гэта факт. Наста, для тых, хто не разумее, я не ведаю, як гэта не разумець, але магу зразумець, што такое магчыма. Чаму вось ягоныя практыкаванні, ўсё, што ён робіць, называецца аб'ектывацыяй жанчын? Ну, калі менавіта гэтае вось практыкаванне, да, там же ж пытанне не ў тым, каб пазнаёміцца з дзяўчынай, каб, ну, то бок, увогуле, у чым уся фішка пікапа, да, гэта ў тым, каб, па-першае, чапляць на такія эмацыйныя кружкі, да, кшталту там, типа, ты мне падабаешся, потым, мне ўсё роўна, потым прападаць, не прападаць, вось гэтыя эмацыйныя арэлі, жанчыны на гэта чапляюцца час ад часу, таму што хочацца быць хорошай, да, я спадабалась, а тут мне не пішуць, я нешта не тое зрабіла, і так далей. Па-першае, па-другое, там няма асобы. У гэтых практыкаваннях, у гэтых заданнях, да, у гэтым метадзе няма асобы, ёсць мэта заняцца сексам. Шчыра, ну, типа, 2025 год, ну, няўжо дагэтуль секс гэта адно самага важнага ў жыцці ў людзей, я так троху здзіўлена, і, дарэчы, важна сказаць, што па статыстыцы якраз такі моладзь зараз, яна менш, як бы, зафіксавана на сексе, яны больш зафіксаваны ну, цікавяцца іншымі рэчамі, да, і секс гэта далёка не пункт вось гэты, які
і як раней было, да, там спіс жанчын, колькасць палавых партнерак там і так далей. Вось, ну, але, як мы бачым, гэта ўсё яшчэ папулярна, і замест таго, каб, не ведаю, займацца сваёй упэўненасцю, займацца самапавагай, да, займацца развіццём, будаваць насамрэч добрыя стасункі, ну, людзі все роўна вядуцца на гэта, бо гэта прасцей. Я прачытала на днях, дарэчы, вельмі добры аналіз, правда, там чалавек сказаў, што феміністкі таксама проста ненавідзяць всех мужиков. Ну, гэта не так, але добры быў аналіз вось гэтай мізагіннай такой тэматыкі ў тым, што гэта вельмі удалая, яны трапляюць у кропку, да? Замест таго, каб мужчыне задумацца, што я раблю не так, і ці магу я нешта зрабіць так, да ладно, нават не то, што не так, што мы ўсё не так, што мы нармальна робім, просто папусціцца, да? Замест гэтага ім прапануеце, кажуць, глядзіце, ёсць цэлая група людзей, якая вінавата. Гэта не вы, гэта вы жанчыны вінаваты. Канешне, так прасцей, канешне, так, ну, лягчэй як бы зняць сябе адказнасць, да, і сказаць, о, цяпер я буду ведаць, што рабіць, мне вось гэты чувак упэўнены ў сабе сказаў, і я цяпер буду так рабіць. Можа быць, за гэтага, я не ведаю, але з аднаго боку гэта плынь вельмі развіваецца, да, ну, і давай не будем забываць пра інцэлаў. Гэта ўвогуле такі дзіўны свет, вагінацэнтрызм яны называюць, да, яны лічаць, некаторыя з іх лічаць, што жанчыны проста таму, што ў іх ёсць вагіна, павінны даваць ім мажлівасць заняцца з імі сэксам. Ну, нешта так жанчына, мне здаецца, пра чэлісы не думаюць, ну ладно, што нехта ім павінен даць чэліс, ці што. Ну, карацей, а з другого боку, вельмі важна казаць все-таки пра другую плынь, я б хацела таксама пра добрае гаварыць, да, пра тое, што все-таки мяняецца ў свеце, мяняюцца стасункі. Людзі паступова адыходзяць ад гэтых вось стэрэатыпічных, это тое, пра што мы таксама будем гаварыць, да, пра стэрэатыпічныя вось гэтыя ролі. Людзі адыходзяць ад гэтага і ўсё-таки пачынаюць выбудоўваць больш такія, ну, больш трывалыя прывязанасці псіхалагічныя, у якіх насамрэч шмат больш кайфу, шмат больш задавальнення, шмат больш класнага сэксу, і, ну, як бы па працягласці яно просто, ну, даўжэй і стабільней, не ведаю, спакайней. Таму мне ўсё-таки гэтая плынь больш падабаецца, да. Яно таксама пройдзе праз нейкія буры, таму што ўсё больш гэтых відосікаў, і мяне яны радуюць, да, калі пытаюцца у жанчыны там кшталту, і што ты так і будзеш адна, яна кажа, ну да. Ну, а я хочу быць адна, мне комфортна адной. І што вось так ты прошу, ну не адна з кошкай. Ну, і жанчына ўсё больш выбіраюць вось гэта, быць адной самастойнай, таму што жанчыны замарыліся абслугоўваць. І калі я кажу, жанчыны замарыліся абслугоўваць, я ні ў якім разе не кажу, што мужчыны дрэнныя, я не кажу, што мужчыны прымушаюць. Я кажу, што у нас ёсць сацыялізацыя, у якой дзяўчынак, жанчын выхоўваюць як абслугоўваючы персанал. І жанчыны нарэшце замарыліся, і нарэшце яны такія, о, дык я магу будаваць кар'еру. Я магу не нараджаць дзіця, а магу нараджаць адна. Я магу зарабляць грошы, я магу атрымліваць столькі адукацыі, колькі хачу. І яны пачынаюць у гэтым лавіць кайф. І статыстыка вось такая кажа, што жанчыны больш шчасліва сябе адчуваюць не ў браку, у той час, як мужчыны больш шчасліва сябе адчуваюць у браку. Вельмі трапна сказаў адзін мой знаёмы псіхолог, беларус, калі ён сказаў, што пытанне у тым, пра якія стасункі мы гаворым, да, статыстыка з якіх бракаў узята. Канешне, калі з гэтых традыцыйных, класічных, дзе ёсць сацыялізаваныя такія ролі, да, дабытчык мамантаў, значыць, і храніцельніца ачага, што таксама не з'яўляецца праўдай, бо раней 90% ежы дабывалі жанчыны з дзецьмі, а мамантаў лавілі там раз на 2-3 месяцы. Тым не менш, калі мы такія стасункі берем, то, канешне, там некамфортна жанчынам. Калі мы берем добрыя, глыбокія стасункі з узаемапавагай, з чуццём, з тым, каб слухаць адно аднаго і чуць адно аднаго, то я ўпэўнена, што ў такіх стасунках усім лепей. Ну, гэта энергія, якая накапліваецца так штодня і штомесяц, штогод, і сапраўды... Просто пытанне для чаго? Вось это таксама такі добры. Я калі развялася першы раз, у мяне таксама быў вось, ну, там, я хачу быць не адна, да, і вось это вялікая розніца. Я хачу быць не адна, ці я хачу быць з кімсьці, да. Ну, не адна, гэта, як бы, ну, не лепшая стратэгія, да, там, абы не адна. А вось потым я задала сабе пытанне, а для чаго я хачу быць з кімсьці? І мне вельмі падабаецца адказ для радасці. Не толькі таму, што гэта лягчэй, безумоўна, і дзяцей гадаваць лягчэй дваёх, калі двое ўключаных дарослых, да, і там, я кажу, жывёлку прасцей взяць на дваіх, чым на адну сабачку ці коціка. І, ну, весялей проста, але галоўнае гэта радасць, гэта тое, што можна разам смяяцца, разам вандраваць, разам дазнавацца нешта новае, разам весяліцца, падтрымліваць адно аднаго. Ну, мне здаецца, што пра гэта мала гаворыцца. Слухай, ну гэта ж яшчэ стасункі, гэта ж яшчэ і соцзалежнасць.
я магу іншы бок сказаць, так? Гэта ўсё трэба рабіць разам, увесь час трэба азірацца, што табе падабаецца, што табе не падабаецца. Вось я хачу паехаць, не ведаю, у адпачынак у Грэцыю, а ты хочаш паехаць там на Кіпр ці пасядзець увогуле дома. Вось, і ты, так, але хочацца нібы ты разам, увесь час вось гэтыя там вось балансы, як гэта трымаць. Вось у тебя атрымліваецца трымаць? Цудоўна, моя жонка зараз на морачку ў санаторыі. У яе адпачынак такі вось прям отпуск, тое, што называецца отпуск, і мы так паглядзелі, палічылі, ён першы раз у яе ў жыцці атрымаўся, тому што такі не на 5 дзён кудысьці зганяць, там паглядзець краінку, а вось так 1,5 тыдня прям адпачываць, не працаваць, вось галоўна не працаваць. Окей, ну я зараз паглядзела, што я не магу сабе зараз дазволіць гэта, у мяне ёсць зараз задачы, які трэба зрабіць па працы, ну я запланавала, окей, я буду планаваць там на канец восені, але яна можа зараз на здароўечка, я вельмі рада за яе. Ну супер, а мы у эфіры Еўрарадыё працягваем абмяркоўваць важныя вострыя пытанні. Вяртаемся да Алекса Леслі. Вось ты кажаш, што вось лепш бы, магчыма, там, не ведаю, ён там ці чалавек, які звярнуўся да яго, пайшоў на нейкія там курсы, каб развіваць гэтую упэўненасць у сябе, так, а не тое там, як там прычапіцца да дзяўчыны. Але я думаю, што хутчэй за ўсё прыхільнікі Алекса Леслі, і магчыма, ён таксама адкажа, што калі я даю такія заданні, ці калі мы ідзем на такія заданні, так, магчыма, нейкі неўпэўнены, максімальна неўпэўнены ў сябе мужчына, так, ён пераходзіць нейкую такую мяжу, падыходзячы да незнаёмай жанчыны, чапляючы яе, нешта там такое. Вось, і гэта якраз пра тое, што ён развівае ў сябе ўпэўненасць. Але якую ўпэўненасць? Што я ўсё магу? Я магу вось так проста безнаказана падысці і зрабіць няёмка чалавеку? Это не няёмка, гэта гвалт. Давай называць рэчы сваімі імёнамі. Гэта гвалт. Калі я нешта раблю без згоды, гэта гвалт. Таксама можна развіваць упэўненасць, каб проста падыходзіць, пачынаць размаўляць з жанчынамі. Калі ласка, калі хочаш навучыцца упэўненасці, я просто чытаю шчыра вельмі шмат у пабліках розных, там беларусы Варшавы і розныя паблікі, якія там дыаспаральных і так далей. Асабліва, мне здаецца, на пачатку года это просто быў нейкі біч тэмы, да, адзіноцтва, што людзі ім вельмі самотныя, яны вельмі адзінока сябе адчуваюць, і нават пары, там нават былі такія паведамленні, што вось мы з мужам, а нам вось сумна, куды, дзе ўвогуле людзей знайсці, да? А з другого боку, ну, ёсць столькі сустрэч, прычым бясплатных, ну, типа, калі ласка, хадзі не хачу, і пры гэтым, вось, дарэчы, недалёка ад вас таксама ёсць фундацыя краіны, у якой шмат праходзіць майстар-клясаў, прыходзь сабе, вышывай, там, што-небудзь рабі, да? Я была там адзін раз. Мне вельмі спадабалася. Я больш туды не дайшла. Ну, таму што, ну, няма сілаў, няма рэсурсаў. То бок тут таксама трэба яшчэ ўзважваць, а ці ёсць зараз энергія на тое, каб заводзіць новыя знаёмствы. З другого боку, хочаш упэўненасці, калі ласка, падыдзі і скажы, я хочу з вами пазнаёміцца. А неўпэўнены чалавек, не можа ён так падысці і сказаць. І схапіць за азадак ён можа, значыць, да, альбо за грудзі, а падысці сказаць, я хочу з вами пазнаёміцца, нельга. Гэта нічога не нагадвае, так? Мне нагадвае, не ведаю, малодшыя класы ў школе. Калі вось каб і прыцягнуць да сябе ўвагу, хлопчык, там ці не абавязкова хлопчык, дзяўчынка так магла рабіць, так? Вось менавіта зрабіць некую кепскую рэч, так? Вось просто каб сябе вось, як ты можа, і все. А што нам казалі? О, ну, калі мы прыходзілі дадому і казалі, што вось ён мяне крыўдзіць увесь час, і там казалі, да ладно, смейся і там не звяртай такой увагі, ён цябе любіць хутчэй за ўсё. Ну, так. Прысмейся, гэта таксама вельмі важна, дарэчы, таму што вельмі шмат на розных якраз такі трэнінгах асертыўнасці. Вот вельмі дзіўна, да, што вельмі папулярна. Я просто не бачыла трэнінгі, напрыклад, там, як знайсці жанчыну мары. Альбо як пабудаваць стасункі. Мне больш было такое спадабалася, як пабудаваць добрыя стасункі. Але я бачыла вельмі, ну, альбо пікап з боку мужчын, да, альбо... Не, ну ладно, я не буду зараз апраўдваць, я думаю, што з боку жанчын таксама бываюць нейкія курсы, дзе там вучаць, як, там, не ведаю, как развесці на салат в рэстаране, ці як там называюць зараз тарелачніцы. Тым не менш, жанчын вучаць усміхацца. І вось гэта цярпі і усміхайся, яно настолькі з намі з дзяцінства, што потым, калі мы часта можам казаць нават
не, але пры гэтым ківаць, высміхацца. І вось гэта не, оно счытваецца незразумела. Я не надта хачу казаць жанчынам, што ім рабіць. Типа, табе трэба рабіць так і так, таму што трошку надоела увесь час казаць жанчынам, але, на жаль, гэта працуе. 70% жанчын падчас такіх сітуацый яны просто ў ступор уходзяць, яны не могуць нічого сказаць. Потым пачынаецца там, а што я зрабіла, да? Другое пытанне, там, не ведаю, ці не кароткая спадніца, ці не тое, ці не сёе, да? Але просто крыкнуць, гэта ў 90% можа змяніць сітуацыю. Просто пачаць крычаць, просто пачаць гучна агучваць, што адбываецца, да? Тэмы перакрыжоўваюцца, таму я ўсё-таки не магу, канешне, як чалавек, якая займаецца тэмай сексуалізаванага харасменту ў грамадзянскім асяроддзі у беларусаў эміграцыі, беларусак. Шмат гісторый, які мне расказвалі, я разумею, чым праблема. Людзі не гавораць чётка, што адбываецца. І таму не раз была такая сітуацыя, калі там камплімент. Гэта камплімент, таму што я добрая працаўніца, ці камплімент, таму што гэта флірт. Потым запрашэнне на каву ці на віно. Гэта пабалтаць па-сяброўскі, ці гэта таму, што мяне са мной фліртуюць. Потым пасля віно, а давайте правяду. І дзяўчына не разумее, жанчына, у які момант, да? Гэта што адбываецца? Гэта просто да мяне добрае стаўленне, ці гэта ўжо флірт? І вось тут, насамрэч, вельмі дапамагае просто сказаць это ўслых. Ці правильно я разумею, што ты са мной фліртуеш? Бо 90% сітуацый, калі назваць гэта сваімі імёнамі, мужчыны такія, типа, не. Таму што якраз такі шмат хто карыстаецца вось гэтым. Она ж не говорила нет. А на што гаварыць, калі ты не задаваў пытання? Пра што тады казаць не ці так? І атрымліваецца жанчына ў такім неразуменні, гэта флірт ці не флірт. І мужчына гэтым карыстаецца, я ж нічого не зрабіў. А потым, калі нешта зрабіў, да, і жанчына скажа, што я не хацела этого, ён скажа, так ты ж не сказала не. Дык ты не запытаў. Таму нам усім трэба вучыцца размаўляць. Просто прагаворваць, як нехта пісаў, дык а як прапанаваць секс. І, я напісала ротам, гаварыць просто, да, пры тым, што, я не разумею, як можна адразу прапанаваць секс. У любым разе гэта спачатку будзе, ты мне падабаешся, потым будзе, ты мне падабаешся там у романтычным плане, да, потым я хацела б з табой нейкіх стасункаў, да, там, альбо я б хацела, окей, ёсць секс на одну ноч, нічого страшного ў тым няма. Але просто скажыце пра гэта. Я не готова зараз да стасункаў, я не хочу стасункаў, але я готова там на, там, як яна зараз цяпер модна называць, situationship, ці як? Типа, давай просто займацца сексам. Все, у гэтым нічого. Калі мне кажуць на гэта, што тут прападае романтыка, я хочу просто сказаць, паспрабуйце. Калі вось так прямо сказаць, там... Можа, тая самая больш. Романтыка пачнецца якраз хутчэй ўжо, так? А не вось гэта ўсё. Дарэчы, ведаеш, што гэта ўся сітуацыя апошніх месяцаў і не апошніх месяцаў усё жыццё мы гэтым жывем. Просто так, гэта пачалося ўжо так публічна абмяркоўвацца. Яны даюць магчымасць паглядзець на свае паводзіны, і я праз вось гэтыя ўсе тэмы наконт таго, што вось жанчыны самі вінаваты, там усё, і пачынаю там аналізаваць свае паводзіны, там як я сябе паводжу, так, у грамадстве. Я памятаю, што вельмі шмат гэта з падлеткавага яшчэ ўзросту ідзе, так, мне казалі: Маш, ты размаўляеш, ты ўвесь час фліртуеш. Ты можаш размаўляць просто пра нейкую нават тэму, і ў цябе просто ў вачах гэта вось ты так... Гэта дрэнна? Я правакую людзей? Не, вельмі добрая тэма, таму што у мяне шмат розных адукацый. Вось адна з адукацый насамрэч коучынг, да, і яшчэ у мяне там сацыялогія, энеаграма, забыла, крацей, розных у меня шмат адукацый, і ў адной з іх, не памятаю ўжо адкуль, было добра такое дзяленне людзей на 3 тыпы, да? Гэта тып самазахавання, тып сексуальны і тып сацыяльны. Вось. І гэта вельмі цікава, калі пачытаць, да, там зразумець, хто як, да, і як людзі сябе ведуць. І вось тып самазахавання гэта людзі, якія такія самі сабе, да, вельмі зручна, вельмі добра зразумець, калі гэта вялікая кампанія. Напрыклад, ты заходзіш у залю, дзе шмат людзей. Як ты сябе пачынаеш весці, вось так можна зразумець, хто ты па гэтаму тыпу, да? Таму што тып самазахавання, хутчэй за ўсё, адыдзе старонку, адна ці адзін будзе стаяць, там, можа быць, да іх нехта падыдзе, і ім так камфортна назіраць за ўсімі, не ўступаць у камунікацыю. Якраз такі тое, што называецца сексуальны падтип, да, это людзі, якія будуць камунікаваць заўсёды адзін на адзін з кімсьці. Нават калі гэта там лекторка, да, і вялікая заля, все равно яны будуць знаходзіць некага аднаго і з кімсьці адзін на адзін камунікаваць. Ім так камфортней, бо мы ўсё гаворым насамрэч пра бяспеку. А сацыяльны тып, напрыклад, я сацыяльнага падтипу, да, гэта вось ты заходзіш і ты размаўляеш з усімі. І вось мне, напрыклад, так камфортней, чым там стаяць адной ці камунікаваць адзін на адзін. І я некалі сказала, таму што так, я пазнаёмілася таксама з адной дзяўчынай, якая у сексуальнага тыпу
типа вельмі такія жэсты такія вось прыемныя усмешкі і так далей. І я з адной жанчынай такой пазнаёмілася і потым размаўляла з сяброўкай, кажу, слухай, ну вось ці не правакуе гэта? На што мне сяброўка, дарэчы, трэнерка па асертыўнасці Оля Ланёўская, дзякуй вялікі, яна сказала, што не, ніхто ніколі не правакуе, спытай, просто удакладні. Калі я з табой камунікую і мне здаецца, што ты са мной фліртуеш, нішто не забараняе мне сказаць, слухай, а ты зараз са мной фліртуеш ці не? Ці правільна я разумею? Ці правильно я считываю? Ты скажешь, не. Я такая, ну окей, да? Потому что мы все ведем себя по-разному. Для нас усіх розныя проявы наших эмоцый, проявы наших думок, там, словаў и так далее. Просто спытать, и все. Я не назвала бы это провокацией. Я не лічу, что провоковать на что? Давай так. Провоковать на больш, не ведаю, больш близкие коммуникации? Так. Провоковать на что? На гвалт? На гвалт правакаваць нельга. У гвалце заўсёды адказны толькі гвалтаўнік. У нас тут часам пишуць под нашими такими эфирамі на такія звычайныя чалавечыя тэмы, важныя вельмі тэмы, што вось нібыта ў такія часы, калі паўсюль войны, дуць, там танкі, ўсё такое, так вы там размаўляць усё. Буду весці такія эфіры, пакуль у краіне няма закону пра хатні гвалт, пакуль з'яўляюцца такія сітуацыі, як апошнім часам, там з дикпікамі, не з дикпікамі, так, і ў нашых колах, у колах нашых знаёмых, і пакуль жанчыны ці мужчыны аказваюцца ахвярамі такіх сітуацый, я буду працягваць весці гэты эфіры, таму што гэта важна ў любы час, нават у ваенны. Правільна кажаце, ідзе вайна. Я б хацела дадаць. Я не знайшла пацверджанняў, але вялікая колькасць украінцаў, украінак, з якімі я размаўляла, казалі, што гэта праўда і што яны бачылі гэтыя фотаздымкі. Зараз будзе триггер-ворнінг павешаных, згвалтаваных жанчын у Бучы. Іх было вельмі шмат. І гэта якраз такі пра тое самае, ідзе вайна, пра тое, што лінія гвалту, яна адна, пачынаецца ўсё з такіх вось жартаў, з таго, каб зрабіць тое, што жанчына не хоча, з таго, каб прымусіць жанчыну, да? З жартаў нейкіх сексісцкіх, да? Працягваецца тым, што можна замахнуцца на жанчыну. Заканчваецца тым, што ў тым ліку ў вайне заўсёды уразлівыя групы будуць цярпець першымі. Гэта людзі з інваліднасцю, якіх, дарэчы, не ўсіх паклапаціліся, каб вывесці з ваенных з тэрыторыі ваенных дзеянняў, да? Гэта жанчыны, якіх гвалцілі, і прычым не толькі з аднаго боку, тому што праз некалькі месяцаў актывісткі ў Украіне сказалі, што ўсе шэлтары ўжо забітыя жанчынамі, тому што вяртаюцца траўмаваныя іх муж'я, з імі мала хто працуе, тому што няма рэсурсаў, і яны пачынаюць збіваць сваіх жанчын. Гэта заўсёды было і будзе, і калі нехта лічыць, што мы не павінны гэтым займацца, у мяне пытанне да гэтага чалавека, чым чалавек займаецца. Калі чалавек займаецца нечым, што дапамагае, там, не ведаю, змяніць ход вайны, рэспект. Калі чалавек займаецца нечым у палітыцы Беларусі, таксама рэспект. Калі нічым не займаецца, ну дык займіся чым-небудзь. Мы будзем займацца гэтым, таму што я ў гэтым бачу таксама сэнс, і таму што гэта было заўсёды, і яно заўсёды будзе важна. А ў нашым выпадку, пакуль мы гэта не зменім, мы не зможам, ну, мы не пабудуем дэмакратычную Беларусь. Я разумею, што проста сказаць там, типа, дык на цябе не ўстане, там, а чаму ты пра гэта кажаш, а цябе за задак і не схопіць. Ну, дык і добра, што не схопіць, я не хачу гэтага. Але тым не менш, пакуль мы не зменім вось гэтую сітуацыю, мы не будем развиваться, мы не будем развивать нормальное грамадство, да? Просто уявіце, якая колькасць жанчын-беларусак могла б быць шмат больш актыўнымі, калі б у іх было трошку больш магчымасцей. Каб іх не затыкалі, каб у іх былі аднолькавыя заробкі, нават там у тых сферах, якія мы ведаем, да, все роўно мужчын у жанчын розныя заробкі, у апазіцыі, у грамадзянскім сектары, да. Калі жанчыны б не баяліся, калі б жанчыны прапаноўвалі сябе на кіруючыя пасады, колькі у нас было б рэсурсу яшчэ, мы просто гэты рэсурс зліваем. Мы пабачылі добры прыклад, так, у 2020 годзе, калі выйшлі нашыя там дзяўчаты, так, з'явілася Маша, яна заўсёды была, але ў публічным полі з'явілася Маша Калеснікава, так і ўсе пабачылі, так, лідарку, і ўсе крычалі, вярніце нашу Машу, так, і гэта быў добры прыклад таго, як жанчыну ўсё ж такі яна не пабаялася выйсці там наперад, павесці за сабой беларусаў, натхняць беларусаў і гэтак далей. Я не кажу, што няма такіх мужчынаў, дакладна ёсць такія мужчыны, якія таксама могуць і робіць важную справу і ўсё. Я хачу далей перайсці да пытанняў яшчэ. Вось Дара піша, што в Амерыкі ўжо
доразвивались, что классно выглядишь, можно признать сексуальным домогательством и подать в суд. Сапраўды есть такое, ці гэта ўжо перабор? Я не ведаю. Я вось там не была. Это ведаешь, як «Родитель 1, Родитель 2» и «Оно», да, пужалі ты пужалкі. Ну, па-перше, давайте тады злятаем в Америку, да? Па-другое, давайте там пожывем і паглядзім, як это будзе адчувацца на сабе. Я могу сказаць, што я, хутчэй за ўсё, не зраблю камплімент чалавеку без згоды. Нават камплімент. Ну, вот я хочу табе зрабіць камплімент. Ну, рабі. Вось, бачыш, і ты кажаш рабі, тады я могу зрабіць камплімент. А так, ну, прабачце, ну, сфігалі. Ну, типа, а ты прасіла мяне некую адзнаку, ці што ты, ну, вось, навошта? То бок, я не бачу гэтым нічога дрэннага. Я не бачу дрэннага ў тым, каб сказаць, што... Не, я лічу, што это перакручана. Я лічу, што это просто вырвана з кантэксту, ведаеш, калі кажуць, што там я табе скажу, што ты добра выглядаеш, а ты мяне засудзіш. Мы там не былі, вось калі гэты чалавек прямо ў Амерыцы зараз, калі канкрэтны кейс мне давядзе, пакажа, то, можа быць, мы гэта абмяркуем з аднаго боку, з другого боку. Калі маятнік там хіснуўся ў максімальна адзін бок, ён, на жаль, хіснецца ў максімальна другі. Калі столькі год нам казалі, там, вы украшэнне калектива, да, вось это ўсе аб'ектывуючыя рэчы, то пасля гэта, конечно, может быть, нават у тебя файная фрызура успрымацца як, ну, типа, а чаму ты мне кажаш про файную фрызуру? Давайте не будем, як бы, переживать за Америку. Мне здаецца, Америка як-небудзь сама разбярэцца. Давайте будем переживать за сваё бліжэйшае атачэнне і за тое, ну, калі мы там яшчэ глядзім на нейкую там новую Беларусь, да, то про новую Беларусь будем думаць, да, про то, як мы вернемся і што мы там будем будаваць. У нас ёсць магчымасць назіраць, да, у іншых краінах іншыя правілы, іншыя законы, мы можем паназіраць і такі, вот это нам падыходзіць, нам не падыходзіць. Але нічога не мяняць у сябе і толькі сець сказаць, а вот там вот дрэнна, там мы гэтага не хочам, дык нам да гэтага яшчэ, прабачце, як да луны. Класна было б, дарэчы, пачытаць розныя законы, як гэта сапраўды ў розных краінах, у той жа Амерыцы, ўсё, таму што, ось бачыш, ёсць розныя людзі, так, ты кажаш, што можа гэта і окей, што трэба падысці і запытацца, а можна я табе зраблю камплімент, а з іншага боку, не ведаю, мне падабаецца, калі нехта там робіць кампліменты, просто спокойно, ну, прабач. Глядзі, і это заняло 5 секунд. Ты сказала гэтую фразу, і цяпер я, ведаючы цябе, ведаю, што табе падабаецца, калі табе робяць кампліменты, і мне абсалютна не будзе ствараць ніякай там няёмкасці. Кожны раз, калі я цябе бачу, рабіць табе кампліменты, тому што я цяпер ведаю, што табе падабаецца. Адзін раз сказаць, і цяпер увесь час, колькі мы з тобой будем бачыцца на гады наперад, я магу табе рабіць кампліменты. У чым праблема? То бок нармальна, калі мужчына ўсё ж такі падае паліто жанчыне і кажа, можна я там табе падам паліто? Тут вельмі шмат куртак можно висеть, вот я хочу вот, там вот тебе за тобой поухаживать. Это классно. Нормально, да? Калі... Потому что я чула, у меня была ситуация, калі там один, магчыма, нават агульны там знаёмы, яшчэ шмат там гадоў таму, вось ён просто сапраўды вісела шмат там нейкіх там куртак, мне трэба было кудысьці скакаць, так, вось ён так зняў гэтае паліто, да мяне падышоў, але гэта вельмі блізка знаёмы мне чалавек, ён там падаў, і я сказала дзякуй, так, яму, і ён такой, гэта табе дзякуй. Я кажу, чаму, ну, там за што? А ён кажа, ты ведаеш, я не ведаю ўжо, як сябе паводзіць у такіх сітуацыях. Я баюся, што на мяне адрэагуюць агрэсіўна. Просто пагаварыць, і ўсё. Ну, то бок, я не бачу ніякай праблемы ў тым, каб людзі клапаціліся адно ад другой другім, так? Пытанне ў тым, што каб проста спытаць. Ну, я не бачу ў гэтым праблемы. Калі мне цяжка несці сумку, і я іду там сябрам, да, я могу сказаць, слухай, мне цяжка, можеш каляска паднесці. Але калі са мной побач ідзе сяброўка, і мне цяжка, я таксама могу сказаць, слухай, мне цяжка, можеш каляска дапамагчы. Я не бачу ў гэтым праблемы. Калі пытанне толькі ў тым, каб не рабіць несвядома, да, ну, падаваць паліто, таму што прынята, што жанчыны, што, рук няма, ці што? Што за жанчынамі трэба ўхажваць, а чаму за мужчынамі не трэба ўхажваць? І за мужчынамі можна паухажваць. Да, а чаму не трэба... Ну, я люблю ухажваць, там, я люблю апекавацца сябрамі, да, калі ім гэта патрэбна, да. Я люблю вельмі устраиваць дні, там, дзень клопату, да, там, калі у меня была прастора свая ў Беларусі, это быў сямейны падворак, это быў каворнік для бацькоў з дзецьмі. Цудоўна, мне і таты, і мамы спалі на канапцы, я іх акрывала пледзікам, прыносіла ім гарбатку. Мне было ўсё роўна, гэта тата айцішнік, ці мама айцішніца, ці, ну, якога гендру ўвогуле чалавек. Гэта бацькі малых дзяцей, яны замотаныя. Калі там нехта падхрапвае, я падам падушачку, акрыю пледзікам, прынесу гарбатку, і мне ад гэтага кайфова. І я не бачу ў гэтым праблемы. А цяпер мы вяртаемся да Алекса Леслі. У мяне яшчэ ёсць одно пытанне, так? На жаль, маглі бы размаўляць цэлы дзень сёння на ўсе нашы набалеўшыя тэмы. Пытанне, так? Скажы, калі ласка, чаму людзі
гатовыя аддаваць яму за ягоны вось гэты курс $300, каб што, так? Калі ў прынцыпе чалавек, у якога ёсць $300, вольныя такія, так? Ён можа сапраўды там нажаць, ну сапраўды колькі зараз, я не ведаю, няўжо людзі не ведаюць, што ёсць гэтая прылада, дзе ў прыладах проста пішуць там мэта знаёмства, секс, мэта знаёмства, там сям'я, так? Вось ён можа паглядзець у гэтай прыладзе, так, што яму пасуе, секс, сям'я ці там усё што заўгодна, так? Вось узяць гэтыя грошы, не ведаю, сустрэцца там пазнаёміцца з новым чалавекам у сваім жыцці, так, куды-небудзь схадзіць там, не ведаю. Вось навошта плаціць $300 Алексу Леслі? Як гэта працуе? Мне здаецца, што гэта зноў пра адказнасць, гэта за тое, каб зняць сабе адказнасць. Гэта не я нешта не так раблю, гэта яны сукі. Это яны такія мерканцільныя, вось ім абы бабло, вось яны такія, таму іх трэба вось так. Я не ўсё чытала, на шчасце, і ён там яшчэ кнігі які пісаў. Я ўчора пачала глядзець абзор на некую адну яго кнігу, не змагла. Але вось з яго паплечнікаў, і такі ж не толькі ў нас, вось не толькі беларус, там рускі, такія ёсць і амерыканцы, таксама вельмі папулярныя блогеры. Дык адзін з іх проста напрамую кажа, што жанчын трэба гвалціць. Што згвалчаная жанчына, вось тады толькі яна будзе нармальная ў стасунках. Ну, і калі мы так гаворым, ну, тады пытанне, для чаго мужчыны ідуць? Яны ж не ідуць пабудаваць стасункі. Окей, давай без гвалту. Колькі у нас ёсць дарослых, класных, нават беларусаў, адукаваных, там, не ведаю, разумных, ветлівых, да? Але, ну, якія не могуць пабудаваць добрыя, там, доўгатэрміновыя, добрыя, трывалыя стасункі. Ну, таму што ва ўсіх ёсць свае, як бы, не ведаю, праблемы, там, тараканы, там, избегающие привязанности и все такое, да? А тут, ну, тебе просто кажуць, гэта не ты вінаваты. Это виноваты вось гэтыя меркантильныя сукі, і іх просто трэба браць сілай, і все. Канешне, мужчыны, ну, на жаль, ім, ну, як бы, гэта прасцей даецца, чым будаваць стасункі, там, нешта размаўляць. Ну, мне здаецца, што это толькі пра ўпэўненасць, пра адсутнасць упэўненасці, да, замест таго, а я пайду з тобой размаўляць на, ну, там, мужчына, напрыклад, да, запрасіць, а раптам нам не будзе пра што гаварыць, а раптам я не настолькі разумны, каб там падтрымаць нейкую тэму, там все. Ну, у людзей ж як бы з упэўненасцю вельмі шмат пытань ва ўсіх у нас, да, і наколькі б мы не былі развіты, у нечым мы таксама не ўпэўнены ў сабе. Это нармальна. Але другая праблема, я лічу, што у нас у грамадстве вельмі прыняты вось гэтай маскі, да, ты павінен ці ты павінна, да, зноў такі социализации вяртаемся. Мужчына павінен што? Па-першае, мужчына заўсёды павінен хацець сексу. Мне здаецца, гэта таксама трэба ўжо мяняць. Таму што далёка не ўсе мужчыны не заўсёды хочуць сексу. Мужчына павінен быць, значит, маскулінны, накачаны, вот это вот всё, да, там токсичная маскуліннасць, да. Мужчына павінен шмат зарабляць, і гэтак далей. І, ну, як бы гэта таксама ціск. Я не кажу зараз, што там бедныя мужчыны, як бы, але я кажу пра тое, што эта сістэма патрыархата націсне аднолькава, ну, не аднолькава, ўсё-такі жанчыны яшчэ і пад гвалт трапляюць, але тым не менш, патрыархат ён шкодны для мужчын таксама. І замест таго, каб проста пачаць размаўляць нараўне, пачаць чуць адно аднаго, ну, мужчынам прасцей заплаціць $300, так. Давай будзем шчырымі, як і жанчынам. Ну, таксама жанчынам некаторым прасцей заплаціць за нейкі курс, каб зразумець, што мне трэба яшчэ там зрабіць, значыць, тое са сваім целам, мне трэба, значыць, схадзіць на такія-то шопінгі, купіць абавязкова. Таксама я была некалі на падобным трэнінгу, дзе бы трэба было купіць сабе кубак, там, ці не за €50, каб вось даказаць сабе, што ты сябе так любіш. Мне не патрэбен кубак за €50. Ну, типа, так не, ты толькі з языка, так, ты з языка просто сарвала, бо я узгадваю, быў такі перыяд, я спадзяюся, што ўжо мала жанчын карыстаюцца такімі кнігамі, так, але, ну, гэта кожная там справа кожнага чалавека, канешне, але памятаю, вось быў перыяд, такая мода ва ўсіх кнігарнях стаяла, як быць сцервай. Вось гэта ўсё, да, трэба там мужчыны любіць сцервозных там жанчын, там у лепшым выпадку, калі пішуш жанчына, не бабы і гэтак далей, так. І ці там, напрыклад, я памятаю, не так даўно, дарэчы, бачыла такую рэкламу, там курсы глыбокага пацалунка для жанчын. Вось гэта ўсё. Ну, і там было напісана, каб менавіта падабацца мужчынаў, ён ад вас нікуды не сыдзе. Так, то бок сітуацыя паўтараецца гэта тут. Так, да. Так, я кажу, што троху не туды завярнулі, замест таго, каб проста спытаць, што табе падабаецца, як ты хочаш, там, а я хачу вось так, а давай мы паспрабуем, каб падтрымліваць адно аднаго, каб чуць адно аднаго. У гэтым насамрэч шмат больш кайфу. Просто
ну просто мы не умеем. Ну, мы бачым, што імя Алекса Леслі оно фігуравала ў скандалах і ў Расіі, ўжо ў Беларусі, што кажа, і цяпер фігуруе тут у Польшчы, што кажа пра маштабнасць гэтай праблемы, калі вось аб'ектывізацыя яна ставіцца. Але нічого не будзе. Ну, Я думаю, што нічого не будзе. Я думаю, што эту заяву ў паліцыі, тым больш калі раптам гэта яшчэ і ад жанчыны з вопытам уцякацтва, я не думаю, што гэтым будуць разбірацца, я не думаю, што яго нехта троне. Ну, гэта таксама яшчэ момант, тут я не скажу самі вінаватыя, але тут таксама можа быць, можа мы натхнем нейкіх жанчын так на тое, што трэба быць актыўнымі і ўсё ж такі дамагацца праўды, тым больш калі еўрапейскія законы яны А я б хотела сказаць наадварот. Я б хотела так, з аднаго боку, а з другого боку я б хотела сказаць, што калі вы адчуваеце, што у вас няма на гэта сіл, гэта таксама нармальна. Гэта вяртаючыся да нашых як бы баранаў, далёка не будем заходзіць, ну, в сэнсе да нашых праблемаў, да, чаму жанчыны не пашлі ў паліцыю, да? Калі мы кажам, напрыклад, пра апошні публічны кейс, то давайте тады скажыце, калі у якой краіне, да, калі атрымаць, ну, тыя, хто атрымалі дзекпікі, яны былі ў там 4, як мне мінімум вядома, у 4 розных краінах, не ў тых, у якой аўтар, адправіцель, да? У якой краіне ісці падаваць у паліцыю. Па-першае, па-другое, у Польшчы колькі разоў я пыталася пра паліцыю, пра хатні гвалт і так далей, адразу кажуць, ой, ну вам трэба будзе 3 гады ў суд хадзіць. У каго ёсць зараз ресурсы, просто маральныя, да, хадзіць 3 гады ў суд. Трэцяе, гэта часцей усё патрэбна адвакатка, каб цябе просто пачулі ўвогуле, каб твае правы абаранялі. Я казала ўжо, што я хацела падаць заяву ў паліцыю на аднаго беларуса, годнага беларуса з БЧБ, ён пісаў просто, ну, просто жудасныя рэчы ў мой бок, і мне гэта было вельмі непрыемна. І я ведаю, што ён жыве ў Варшаве. Я хацела падаць у паліцыю просто, каб быў адзін прэцэдэнт, што типа, ребяты, калі мы ўжо знаходзімся ў Еўропе, ну, калі ласачка, давайте выконваць законы тых краін, у якіх мы жывем. Да? Гэта дыскрымінацыя, гэта прыніжэнне публічнае, да, у сацыяльных сетках, калі ласка, нясе адказ. 1500 евро адвакатка. Все, конечно ж, я не пошла нікуды. А калі табе трэба яшчэ і зубы зрабіць, яшчэ конечно, там, а калі так далей, яшчэ дзеці, ну... калі табе трэба... Ну, куды? Таму Ну, я так. разумею, чаму жанчыны не ідуць, таму калі у вас няма сілаў, не ідзіце, гэта нармальна. Але калі з вами нешта такое здарылася, калі ласка, не заставайце сам на сам, ёсць псіхалагічная падтрымка, ёсць падтрымка сяброўская, ёсць проста жанчыны, з якімі можна пра гэта пагаварыць, каб не заставацца адна на адну з гэтым. І самае галоўнае, калі ласка, памятайце, што дакладна вашай віны няма у тым, што да вас нехта дазволіў сабе рабіць тыя рэчы, на якія вы не давалі згоду. Дарэчы, пра актыўных людзей, так пра актыўных бацькоў. У дадзеным выпадку да нас прыйшоў каментар Вікторыі Бі. Падпісваецца. Калі дачка прыйшла са школы і сказала, што хлопчык ляпае яе па спіне, то на наступны дзень я яму распавяла, што магу і яму ляпнуць так, што вочы вылезуць. Ён зразумеў адразу ўсё. Нармальная тактыка? Ці ўсё ж не зусім псіхалагічна? Я не ведаю, колькі дзецям, да, ну, то бок раюць жа, канешне, калі гэта малыя дзеці, то, безумоўна, размаўляць, ну, увогуле, з дзецьмі лепей за ўсё размаўляць з бацькамі дзяцей, таму што ўсё-таки гэта не зусім раўная пазіцыя, але у любым разе, ну, рэспект чалавеку, што чалавек, прынамсі, пачуў сваё дзіця, таму што часта бывае, што і дзяцей, ну, як бы, дарослыя не слухаюць і кажуць там, а што ты зрабіла, а ты яго не чапляй, а гэтак далей. Плюс заўсёды можна пагаварыць з настаўнікамі. Згодна. Не маўчыце, калі маеце на гэта эмоцыі, калі гэта тычыцца бяспекі вашых блізкіх, вашай бяспекі. Ад гучнага скандалу пераходзім да штодзённай няроўнасці і паспрабуем паказаць сувязь паміж патрыархатам у доме і ў палітыцы. Белстат даў статыстыку, па якой бачна, што мыццё посуда, вось чаму нашыя жанчыны такія стомленыя, так? Мыццё посуда ў асноўным застаецца ў руках жанчын. Мужчыны робяць гэта ў 3 разы радзей. Чаму гэта важна для разумення гендерных роляў? Вось такое пытанне. Дарэчы, маленькая рэмарачка, так, якая, калі у нас гэтая навіна з Белстата была ў нас на Еўрараду, у тэлеграм-канале, я чытала каментары пад гэтай навіной, так, шмат людзей напісалі, а ў нас ёсць посудамыечная машина. І тады пытанне, хто яе загружае і разгружае. Оказывается, і тут есть праблема. Я хотела пажартаваць, што я некалі нават чытала, што мыццё посуду гэта лічыцца
мелкая моторика, которая мужчинам противопоказана, ці ж такое, нават такое тлумачэнне. Ну, то бок люди просто мелкая моторика противопоказана мужчынам, да ладно, яна ж усім. Ну, трэба ж неяк абаснаваць, чаму мужчына не павінен мыць посуд. Ну, это вось з нейкіх такіх, значыць, патрыархальных, не знаю, там, кніжак пра хазяюшак, я не ведаю. Для мяне гэта зноў-такі перажыткі. Пытанне не ў тым, хто мые посуд, а ў тым, хто хоча ці не хоча мыць. Калі два чалавекі не хочуць, тады можна дамаўляцца зноў-такі, да? А калі у пары, ну, калі мы берем гетерапару, да, і ёсць перакананне, што гэта задача жанчыны, ну, тады як бы нічого не зменіцца. Ну, калі і ён і яна гэта падтрымліваюць, ну, тады так яно і будзе працягвацца. Пакуль мы не зразумеем, што ну, мне хочется сказать, пакуль жанчыны не буду говорить, але, блин, колькі можна уже казаць, да, пра вось гэтую падвойную змену. Да, окей, мы размаўляем пра роўнасць, пакуль мы не разумеем, што там абавязкі нейкія, там агульныя, якія тычуцца нашай гаспадаркі, як мінімум, так, трэба дзяліць. Вось, увесь час будуць гэтыя канфлікты. Ну так, але з другого боку, ведаеш, это ўсё аналогіі у мяне адразу прыгаз, да? Хто павінен пачынаць такую размову? Не, у мяне аналогія адразу пра вось той самы харасмент, да, што калі мне зараз кажуць, дык гэта заўсёды было норма. А чаму раптам гэта стала не нормай? Нам ніхто не сказаў, што гэта не норма, да? Я хачу да цябе якраз запытацца. Так чаму вось кухня гэта нібыта жаночая тэрыторыя, як нам тут кажуць таксама ў Белстаце. Ну, чаму мы часта ўспрымаем гэта як норму, хоць на самой справе потому гэта так часта сістэма няроўнасці. Дык нас так выхавалі. Ну як? Ну, мы нарадзіліся і нас так выхоўвалі. Колькі я глядзела сітуацыі, калі ёсць у сям'і дзяўчынка і хлопчык, хлопчык у лепшым выпадку паехаў з татай на рыбалку, дзяўчынка хлопчыку не давалі мыць посуд, не давалі мыць падлогу. Казалі, што это абавязак дзяўчынкі. Таму што мы просто так выхаваны, не задумваючыся пра тое, што, мажліва, нешта недзе не працуе. Таму я пачала з пачатку нашага эфіру, да, вось, як бы сказала пра вось гэтую тэндэнцыю, якая зараз ідзе, да, што жанчыны ўсё больш хочуць быць, ну, як бы самі, просто таму, што яны не хочуць нікога абслугоўваць. І я думаю, што калі ўсё больш жанчын не будзе уступаць у стасункі, па-першае, можа быць, і мужчына зразумець, што, блин, таксама прикольна, да? А па-другое, можа быць, тады неяк па-іншаму мы будзем камунікаваць паміж сабой. Мужчына зразумее, што гэта прикольна, жанчына зразумее, што гэта прикольна, і ўсё, скончым з гэтай планетай і светам. Блин, дык, аказваецца, гэта не ЛГБТК вінаваты ў тым, што людзі вырадзяцца, да? А я думала ЛГБТК. Правда, у меня 2 дзяцей, но нічого. Не, слухай, я думаю, што ўсё будзе парадку, ўсё роўна ёсць это жаданне мець дзяцей, яно як бы і ў ЛГБТК таксама, прыкіньце. Карацей, не, я думаю, што ўсё будзе парадку, просто нормы камунікацыі мяняюцца. Мне вельмі спадабалася, як сказала Маргарита Янускайта, здаецца, яе завуць, літоўская феміністка, калі яна вось у момант гэтага усведамлення таго, што ўсё ідзе як бы не зусім комфортна для яе, у нейкі вечар яна прыйшла дадому, і яе муж прыйшоў на кухню, а яна была ў зале, і яна кажа, я толькі чую, як ён грыміць каструлямі, рондалямі, што типа пуста. І ён кажа, дзе вячэра? І яна кажа, прыгатуй. І вось гэта быў вельмі добры, як бы, ну, для яе такі момант. Яна кажа, я трымала сябе за рукі рэальна, каб не пабегчы, не гатаваць. Таму што мы так прывыклі, да? Але мы не прывыклі клапаціцца пра сябе. І мужчыны, і жанчыны, усе. Мы не прывыклі пытаць сябе, а што я хачу? Я хачу зараз выпрыдольваць эту кватэру 100-500 раз, ці я хачу паваляцца, і мне ўсё роўна, што тут нават, ну, троху брудна, але я замарылася. Альбо там пылу да халеры, да? Я хачу гатаваць вось эту вячэру, там, у духоўцы выгатаўліваць по 3 гадзіны. Ці фіг з ім, сёння мы поедзем ролтон просто тому, што няма сілу. І як бы калі мы пачнем, ну, а нас не вучылі, да, я кажу, ні мужчын, ні жанчын не вучылі пытаць, а што я вось, я хачу. Не вучылі дамаўляцца. Канешне, з аднаго боку, з другого боку, прачэкай свае прывілеі. Прывілеі аддаваць вельмі не хочацца. Ну, слухай, ну давай уявім, што вось просто уяві, што сённяшняга дня у цябе ёсць, не ведаю, давай робот, прыдумаем, каб гэта был не чалавек. У цябе ёсць робот, які табе гатуе, прыбірае, сцірае твою вопратку, змяняе бялізну, адводзіць дзяцей там у садок, ведае ўсё пра дзяцей, там, дактароў, пра гэтак далей, пра адукацыю. Блин, да, прикольна. І ў нейкі момант гэта прападае. Ну, вось ты вось так пачала жыць, да, што з цябе знялі просто столькі функцый, да, офігеть. Просто, давай так, просто уяві, што цягам месяцу табе не трэба твою кватэру прыбіраць і табе не трэба гатаваць. Але ў цябе будзе заўсёды чыста і ў цябе будзе ежа гатаваная, хатняя.
прыкінь, як прикольна, а цяпер прыкінь, што все гэта забіраюць. Ну, канешне, это, ну, навошта? Таму, канешне, ну, як бы, навошта напрагацца, калі можна не напрагацца? А ведаеш, ёсць яшчэ іншы момант, так? Асабліва гэта тычыцца перфекцыяністаў. Часам людзі дзеляць абавязкі, так? Дамашнія ўсё, хатнія абавязкі, так, ты будзеш рабіць там гэта, мыць, напрыклад, там кухню, там пакой свой, так? Я буду мыць свой пакой, там мыць там у ванне, напрыклад, прыбірацца, так? Ну і ўсё. І вось ты, якая ўсё жыццё там ці доўга сама прыбіралася ў той кухні, заходзіш у кухню і бачыш, што там недзе нешта не так. А гэта другі пункт. І гэта, на жаль, тое, з чым трэба Ну. таксама працаваць. Я па сабе гэта заўважыла, напрыклад, ну, з дзецьмі, да, што мне прасцей, я лепей прыбяру. Трываць, і казаць, дзякуй вялікі, што прыбрала, калі ласка, наступны раз можаш яшчэ лепей шафкі працерці. Абсалютна нармальна. Ну, як бы, да, это вялікае пытанне кантролю, таму што насамрэч за вось гэта з аднаго боку гэта вялікая адказнасць, і гэта вельмі шмат, як бы, ну, другая змена. З другого боку, гэта пра кантроль і пра немагчымасць аддаваць. І гэта, дарэчы, і ў мацярынстве. Нас таксама гадуюць такім чынам, што жанчына адказана за дзяцей, а потым аказваецца, што ну вось, а я не разумею, як я магу даверацца некаму іншаму таксама, як сабе. І я зразумела, ну вось, у нас 5 год, дарэчы, зараз стасункаў, толькі год, праз 4 гады, пры тым, што жонка моя адразу вельмі ўлілася там у гадаванне, ці ў выхаванне, адукацыю, ўсё астатняе. Толькі год назад, і мне гэта ну, па-першае, сямейную тэрапію таксама ніхто не адмянялі, да? А па-другое, мне патрэбіўся час, каб дазволіць сабе даверыць чалавеку таксама, як сабе дзяцей. Ну, нас гэтаму не вучылі. Таму тут таксама, ну, я разумею гэтую гісторыю, да, про то, што мы не умеем дэлегіраваць, ну, не умеем аддаваць, не дэлегіраваць, а аддаваць просто, да. І тут таксама пра давер. Ну, што, да, гэта, ну, не так прыгатавана, як ты прыгатавала па вячэру, але гэта вячэра прыгатаваная. Супер, сёння не ты гатуеш, папусціш. Але ўсё роўна ўся гэтая гісторыя са статыстыкай, што мужчыны там радзей там мыюць посуд, займаюцца хатнімі там нейкімі справамі, так, яны нам паказваюць, што мы можам, в прынцыпе, параўноўваць, і што гэта вельмі блізкая гэтая гісторыя, калі там што адбываецца з жанчынамі і на кухні, у хатнім увогуле жыцці, і ў палітыцы, так, там, калі там Лукашенко кажа там на Ціхановскую котлетніца, так, ці не месца жанчынам у палітыцы, з тым там тое самае, там гэтыя все гісторыі з Алексам Леслі, так, і публічнай прасторы. То бок гэта, у прынцыпе, часткі адной вялікай праблемы, адной вялікай гісторыі. А наконт вось таго, што там трэба дамаўляцца, ўсё, як ты лічыш? Ёсць у цябе пазітыўныя там погляды на будучыню? Змогуць мужчыны і жанчыны, увогуле, там, усе людзі, так, паміж сабою аднойчы ўсё ж такі дамовіцца? Ёсць нейкія такія, ты назіраеш пазітыўныя рухі? Я пазітыўна, мне вельмі падабаецца. Дарэчы, ведаеш, спачатку пайшоў такі тренд Red Flags, і это типа клас было, типа, што вось гэта не окей, да, і нарэшце, напрыклад, тому што, ну, ты ж ведаеш эту історыю, да, пра даследаванне па хатняму гвалту, калі запыталі ў жанчын, ці ёсць у вас у сям'і хатні гвалт, то большасць напісала няма, а потым адразу было наступнае даследаванне, дзе было напісана там, ці б'юць вас па патыліцы, ці даюць вам там паджопнік, там яшчэ што. І аказалася, што у большасці так, проста жанчыны гэта не ідэнтыфікуюць як хатні гвалт, і тады, ну, як бы пытанне, што мы чым называем. Вось, мне здаецца, што ўсё будзе мяняцца, але будзе мяняцца патроху. Пасля гэтага Red Flag пайшоў вельмі класны новы тренд Green Flag. І мне здаецца, гэта вельмі класна, таму што окей, мы ведаем, што вось гэта і гэта не окей, і калі ў мяне такое адбываецца, то лепей гэтыя стасункі там разарваць. А як добра? А хто нас навучыць добра? А ў нас ну, амаль што няма прыкладаў. І, ну, у мяне, напрыклад, у атачэнні ну, амаль няма прыкладаў, дзе людзі насамрэч нараўне. Таму што насамрэч такі ёсць міф, але ЛГБТК супольнасць таксама вельмі падзвержана патрыархальнай мадэлі, і часта вельмі у аднаполых стасунках все равно ёсць, ну, нехта ведущий і ведомы, да, там ведущая ведомая, неважна. Вось, і вось такіх прыкладаў, калі насамрэч два чалавекі нароўных, іх не так шмат, але, ну, мы патроху вучымся ўсе, і мне здаецца, што людзі пачынаюць адчуваць кайф. Зараз вельмі класная рэклама, я думаю, мажліва, ты таксама бачыла, пачынаць з таго, што хлопец хоча зрабіць якраз такі дикпік, да, і як бы хоча сфотаграфаваць, у яго ў гэты момант падае тэлефон і фотаграфуе яго твар, і жанчына піша cute face, і там потым шчаслівая гісторыя, яны ажаніліся і так далей. Супер рэклама бачыла. Да, ну, і ў канцы ён там бачыць свайго ўнука, які хоча зрабіць, значыць, фотаздымак свайго чэліса, а ён ему разварочвае камеру на твар. І я подумала, што, блин, ну, вось, это ж таксама не просто так з'яўляецца. Ну, да, гэта не класна прыдумалі, не ведаю, хто, але малайцы. Мне вельмі падабаецца гэта рэклама,
потому что там не написано, что мужчыны дрэнныя, што яны так робяць. Ну там я ведаю людзей, якія забаўляюцца этими дикпиками пры згодзе ўзаемнай на здароўе. Я толькі хочу ўсё роўна на всякий выпадак сказаць, што ўсё-таки ўсё, што ёсць у сеціве, некалі можа недзе ўсплыць. Таму нават калі вы давяраеце адно аднаму, калі ласка, падумайце пра сваю лічбавую бяспеку, просто элементарна. Але тым не менш, але ну як бы хай сабе забаўляюцца, але змясціць просто фокус увагі. Фокус увагі на нешта іншае, што насамрэч, ну ты ведаеш, як хуткі дафамін і там і не хуткі дафамін, да, розніца ёсць. Таму мне здаецца, што ўсё будзе мяняцца ў лепшы бок. Тым не менш, я згодна, што гэта ўсё адна лінія, гэта ўсё пра тое самае, толькі тут мы кажам, ну, пра тое, што так нельга, да, але калі, напрыклад, мы чытаем артыкулы, не ведаю, апошняе, што мяне зачапіла вельмі, это энергічная блондинка Маша Колесникова. Я просто так долго маркала, ну, я вось, ну, я ни разу не читала за 5 год, там, не знаю, похудевший политик такой-то, да, там, или там, не ведаю, подкачавшийся, ну, ладно, там про банки Краўцова писали, но вот, ну, типа, мужчин так не описывают, как женщин. Какая нафиг энергичная блондинка? Вы серьезно? І вось якраз, каб дабіць, як можам у часе, у межах нашага эфіру гэтую тэму, тэма вельмі шырокая, пра яе можна размаўляць бясконца, я якраз хачу паразмаўляць на тэму, як па-рознаму грамадства ўспрымае жанчын і мужчынаў у крызісных сітуацыях. Вось Наста, калі знікла Анжэліка Мельнікава, соцсеткі доўга абмяркоўвалі там яе прыватнае жыццё, муж, стасункі, там чуткі пра каханка, так, это вось просто вось адразу ўсё пачалося, вось сям'я, там што, які муж, а як там такой вось вельмі там датошна. Журналісты таксама рабілі гэтую справу, я з гэтым згодная, так, ну, спрабавалі знайсці, зачапіцца хоць за нешта. Окей, чаму грамадства сканцэнтравалася менавіта на гэтым, на прыватным жыцці? Бо толькі вось напэўна блізкія могуць там нешта распавесці. Мне здаецца, знайсці адказ. Ну, гэта небяспечна, да? Небяспечна не разумець, што з ёй, да? Ну, мне, напрыклад, все роўна у незалежнасці там ад таго, што яна там была нейкі перыяд, і ведаю, што супраць фемінітываў, нават і нешта яшчэ, у незалежнасці ад гэтага, ну, типа, у мяне галоўнае пытанне, ці жывая яна? Ну, вось мяне, як чалавека, турбуе пытанне, ці жывая яна. Таму што калі яна зараз, ну, раптам не жыва, то мне ўсё роўна, это яна пагадзілася, не яна пагадзілася, яна, ну, ўсё роўна ахвяра, да, і людям патрэбен адказ, і таму мне здаецца, вось гэтыя ўсе спекуляцыі, просто пытанне ў тым, наколькі мы можам далёка зайсці ў спекуляцыях пра жанчыны, пра мужчыну. Я тут, на жаль, з табой згодна, што гэта насамрэч мае значэнне, таму што я дагэтуль не ведаю, некалі мне сказалі там, што адзін палітык, у яго ўсе яго сакратаркі, значыць, з імі былі стасункі. Потым аказалася, што не, што ў некаторых з гэтых жанчын муж'я, яны там шчаслівыя браку, а потым і я такая, дык я не ведаю, а Павел Латушко ўвогуле, напрыклад, жанаты ці не? Я нідзе не чытала пра гэта. У сэнсе, я не хачу ведаць, соры, не кажыце мне. Я не хачу гэта ведаць. Але я нідзе за 5 год гэтага не прачытала. Нам вельмі часта кажуць, што увогуле такая інфармацыя, калі фігура знакамітая, калі чалавек з'яўляецца там часткай палітыкі, прадстаўляе нейкія палітычныя структуры, што людзі маюць права ведаць пра яго прыватнае жыццё. Добра, але я не ведаю, я вось, ну там, я не ведала там, што Андрэй Стрыжак у разводзе, я не ведаю там, ці ёсць жонка у Франака Вячоркі, просто про гэта, ну, потому что про гэта не пишуць, да? Не про тое, это не толькі про то, что я хочу гэта ведаць, это про тое, что не цікавіць гэтым, я даведалася про Анжэліку Мельнікаву столькі, колькі і не планавала даведацца. І калі вось гэты пашлі ўжо там цяжарнасць, нецяжарнасць, калі я прачытала яшчэ крытэрыі, па якім намагаліся вызначыцца мужчыны, ці яна была цяжарна, ну это просто, ну это нейкі здзек, да? Про дзяцей гэтых, да, там чуть ли не ўжо з фоткамі, там хто іх бачылі, хто не бачылі. Ну вось на гэту розніцу я б хацела звярнуць увагу на тое, што пра мужчын так не пішуць, як пра жанчын. Вось я звяртаю ўвагу, што літаральна вось што нядаўна, так ужо там 6 напэўна дзён прайшло, як мы даведаліся, можа ўжо і больш пасля палічу, як нам вядома, што знік Анатоль Котаў, чалавек, які калісьці працаваў у дзяржаўнай структуры, пасля быў правай рукой Латушкі, Паўла Латушкі, зноў, дарэчы, вось гэта ўся гісторыя так закручаная, але не пра тое гаворка шла пра яго затрыманне і міжнародны вышук. Чаму мужчыну спрымаць больш праз прызму прафесіі, палітыкі? Мы ведаем пра ягоную сям'ю за гэта ўсе дні,
дні. Я ведаю толькі тое, што калі напісалі, што яго нібыта затрымалі, жонка адрэагавала, абурылася гэта інфармацыя, але не стала каментаваць. Гэта першае, але калі ўсё ж такі на нашай Ніве з'явіўся артыкул, што ўжо ж там і розныя крыніцы пацвярджаюць, што яго няма, што ён з'ехаў з Еўрасаюза, і ён там недзе знік, ужо тады і ягоны сябра Александр Апейкін пацвердзіў, што так, сапраўды знік, і блізкія падалі ў вышук у Турцыю. Усё, што я ведаю на сёння пра прыватнае жыццё спадара Котава. Шчыра, я гэтае прозвішча першы раз пачула, калі вось прачытала артыкул пра знікненне, і так за гэтыя дні я не даведалася больш нічога. І для мяне гэта окей, толькі пытанне ў тым, што я таксама нічога хацела б не ведаць пра Анжэліку. Я лічу, што яна мела права, каб пра яе столькі не пісалі, прычым столькі яшчэ і бруда і гэтак далей. Факты так, патрэбныя. Вось з гэтымі грашыма незразумела, да, што мы можам толькі здагадвацца. Ніхто не ведае, як яно было, ніхто не ведае, чым яе маглі шантажаваць, не шантажаваць і так далей. Таму казаць загадзя, я лічу, што гэта неправільна. Звяртаць увагу. І тут таксама, на жаль, я папрасіла журналістаў, калі ласка, звяртаць увагу, асабліва калі датычыцца сям'і, калі датычыцца дзяцей. Не пішыце вы лішні раз пра дзяцей, не давайце вы нейкую чуллівую інфармацыю. Навошта? Каму гэта трэба ведаць? І таксама я б хацела падтрымку папрасіць, таму што, напрыклад, на днях прама пад адным з артыкулаў у нашай Ніве у каментарах, напрыклад, адной там узгадалі чат рэфарматарак, і, напрыклад, у каментарах напісалі, што вось маёй сяброўцы пажадалі, каб яна, яе твар сустрэўся з кулаком. І я сижу і думаю, я не прачытала ніводнага каментара, каб хоць аднаму мужчыне-палітыку з гэтага чата нехта там параіў, каб з яго тварам сустрэўся кулак. А жанчыне можна, напрыклад, да? Альбо, напрыклад, чакала іншага інфаповода, але ўсё-таки буду казаць, таму што якраз такі з табой мы гэта абмяркоўвалі, слухалі таго самага спадара Сената. Ён пісаў мне потым у прыват. І ён напісаў мне, цытую, паколькі ён сам гэты ўжо перапіску выкінуў потым у адкрыты дасяг, цытую: «Мы займемся тваімі дзецьмі, не перажывай. Я выхаваю тваіх дзяцей, каб ім было сорамна за іх псіхічна хворую маць». Гэта піша мне добраахвотнік. І мне пытанне: хоць адзін мужчына, палітык, актывіст, вядомы проста беларус, ці атрымаў ён ад іншага мужчыны паведамленне, што я займуся тваімі дзецьмі? Тут я б хацела папрасіць падтрымкі, каб іншыя мужчыны казалі: не, мы так не будзем рабіць, давайте, каб мужчыны, калі мы ўжо ў патрыархаце, да, так уже, калі мы эту сістэму вырасцілі, дык можа ўжо неяк уступайцесь тады, да, і кажыце, што чувак, ты сур'ёзна вось хочаш жанчыну кулаком у твар ударыць? Ты сур'ёзна зараз пагражаеш дзецям? Дарэчы, там тады якраз такі, калі ён выкінуў гэта ў паблік, мужчыны уступіліся. Але я хочу звярнуць увагу на гэту розніцу, што да мужчын няма такіх пагроз, як да жанчын, што мужчын амаль што ніколі не шантажуюць, не пагражаюць іх дзецьмі, да? Што мужчынам не кажуць, не ведаю, якія жанчыны падабаюцца якому-небудзь вядомаму палітыку, да? А пра Анжэліку, халера, пра гэтага умоўна каханка, мы не ведаем, ці гэта каханак, да? Мы ўжо і фотку ведаем, і тое, што ён жанаты, і ўжо пра яго сям'ю мы ўсе ведаем. Мне здаецца, што, не здаецца, я ўпэўнена, што гэта, канешне, ўсё пра адно і тое ж. Пра тое, што Анжэліка Мельнікава ўспрынятая як аб'ект, а не як суб'ект, як аб'ект, нейкая там яшчэ адна рука Паўла Латушкі, да? А мужчына ўспрымаецца як суб'ект, як эксперт, як палітык, як чалавек, да якога больш павагі, таму пра яго менш пішуць. Але яго таксама называюць правай рукой, былой правай рукой, правда. Ладно, не будзем дзяліць чалавека на часткі, спадзяемся, што усе, хто знік з кола, знойдуць, яны жывыя, па-першае, так, і здаровыя. Мы такім чынам сёння ў эфіры пабачылі, што праблема аб'ектывізацыі жанчыны гендернай няроўнасці праходзіць праз розныя пласты грамадства, ад скандальных курсаў Леслі да хатніх дробязяў і грамадскай дыскусіі пра знікненне людзей. Дзякуй вялікі, Наста, што была з намі. Я нагадаю, што сёння ў нас была ў гасцях Наста Базара, а з вамі у студыі Еўрарадыё для вас працавала Марыя Вайтовіч. Заставайцеся з намі. Да заўтра. Дзякуй, да пабачэння.